На объекте працуюць звыш 80 чалавек, амаль завершаны маналітныя работы. Усё згодна з графікам. Вонкавая абліцоўка выканана з газасілікатных блокаў, унутраныя перагародкі з чырвонай цэглы. Практычна завершаны цалкам трэці паверх. Работы выконваюцца на чацвёртым. Внутренние работы мы ведем параллельно. Практически на 90% поштукатурен уже подвальное помещение. Это субподрядчик ПМК-26 и выше на первый этаж. Первый этаж штукатурная работа идет и ПМК-82, и ПМК-26. Значит, если температура не позволяет, делаем отсечки пленкой, закрываем проем и все, подогреваем воздух до нужных 10 градусов и выше, и штукатурим мы ничего не ждем. Полный комплекс работает сразу. Вядуцца работы па пракладцы цеплатрасы. Усе сеткі плануецца завесці ў будынак у наступным месяцы і адразу прыступіць да аддзелачных работ. Робяцца і пад'езды для машын хуткай дапамогі. На першым паверсе размесціцца рэанімацыйнае аддзяленне. Усяго ж у новым будынку справіць новаселле 4 аддзяленні. Социальную значимость данного объекта переоценить трудно, потому что это не только создание просто площадей для новых, современных, по всем современным требованиям палат, да? Но это и насыщение оборудованием, современным оборудованием. Ну и как следствие это условия и для работы, и для пребывания. И понятно, что будет новое слово в качестве и доступности высокоспециализированной помощи. Ёсць уже дамоўленасці з Міністэрствам аховы здароўя на пастаўку кювезаў, УЗІ-апаратаў і МРТ на суму звыш 5 мільёнаў рублёў за сродкі рэспубліканскага бюджэту. Даць у эксплуатацыю гатовы аб'ект плануецца ўжо ў кастрычніку наступнага года, а першых маленькіх пацыентаў прымуць ужо ў лістападзе 2021. Евгения Мороз, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».